У Беларусі ўведзены масавыя абмежаванні на наведванне лясоў. Па стане на 17:39 мая на тэрыторыі краіны адбыліся 7 узгаранняў. Адзін з пажараў зафіксаваны ў Лоеўскім лясгасе. Неасцярожнае абыходжанне з агнём, выкліканае чалавечым фактарам, па-ранейшаму з'яўляецца асноўнай прычынай узнікнення пажараў. Дзякуючы своечасоваму выяўленню і зладжанасці дзеянняў службовых асоб Дзяржлесаховы, усе ўзгаранні былі ліквідаваны на ранней стадыі. Наведванне леса ў Беларусі дазволена толькі ў Браслаўскім раёне.